Б'ють звани, бицям співають, всім народам обвіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус Бавця у Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Побудися, край наш родный, в этот день святый погодный, похвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють звани, бицям співають, всім народам обвіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, у серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус Бавця у Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Побудися, край наш родный, в этот день святый погодный, обхвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. С Духом Твоим. Прийдите, благословленное Отца Моего, примите володарство, подрыхтованное для вас от створения свету. Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Писания пачинаем святую імшу, на яку збираемся, переживаючи сераду у октаве Пасхи. З верой и надеей представим Пану Богу наши просьбы, наши интенции. А асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці памерлага Віктара Ехімовіча ў 3-ю гадавіну пасля смерці і ўсіх памерлых сям'і Алієровіч і Ехімовіч, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўленых у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас до жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na землі супокой, людям
доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сына Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моление наше, який сядешь праворучай Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты штогод радуешь нас урочистостью з мертвых повстання Пана, учини ласкава, каб праз гэтае зямное святкаванне мы змаглі дайсці да радасці вечнай, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні Пётр і Ян ішлі ў святыню на малітву о 9 гадзіне. І быў там чалавек кульгавы ад нараджэння, якога насілі і садзілі штодня каля брамы святыні, што звалася Прыгожай, каб ён прасіў міласціню у тых, хто ўваходзіў у святыню. Ён убачыў Пятра і Яна, якія збіраліся ўвайсці ў святыню, і папрасіў іх аб міласціну. Пётр з Янам зірнулі на яго і сказалі: «Паглядзі на нас». Ён паглядзеў на іх, спадзеючыся што-небудзь атрымаць. Пётр сказаў: «Срэбра і золата не маю, але што маю, тое даю табе. У імя Езуса Христа з Назарэту устань і хадзі». І ўзяў яго за правую руку і падняў яго. І адразу умацаваліся ногі яго і ступні. Ускочыў, устаў і пачаў хадзіць. І увайшоў з імі ў святыню, ходзячы, падскокваючы і славячы Бога. Усе людзі бачылі, як ён хадзіў і славіў Бога. І пазналі яго, што гэта быў той самы, які сядзеў каля прыгожай брамы святыні дзеля міласціны, і напоўніліся жахам і здзіўленнем ад таго, што сталася з ім. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Няхай радуються серці тих, хто шукає Пана. Няхай радуються серці тих, хто шукає Пана. Славьте Пана, закликайте ім'я Його, обвещайте справи Його сярод народа, співайте і грайте Йому псальми, розповідайте про усе Ягоные цуди. Няхай радуються серці тих, хто шукає Пана.
ганарыцеся імем Яго святым. Няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Шукайце Пана і Яго моцы, шукайце заўсёды Яго аблічча. Няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Вы потомство Авраама Яго слуги, сыны Якуба, вы Яго выбраныя, і Он, Пан Бог наш, па ўсёй зямлі Яго правасуддзе. Няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Вечна Ён памятае пра свой запавет, пра слово, якое даў тысячам пакаленняў, пра запавет, які заключыў з Авраамам, і пра сваю прысягу дадзеную Ізааку. Няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Радасное свята пасхальная хвяры, верныя прыносяць праслаўлення дары. Адкупіў авечак Христус наш бязвінны, паяднаў зайцом нас, змыў грахі правіны. У баі вялікім смерць жыццё сустрэла, хоць памёр, усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць у трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі там сталі, толькі паладно ды вопраткі ляжалі. Уваскрос ужо Христус, Бог мой і надзея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўдны воскрос ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Аллелуя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Табе, Пане. Вось двое вучняў Езуса у той жа дзень, першы пасля суботы, ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрузалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І он сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» Яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрузалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася.
Але некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі, сказалі, што яны бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумнае і маруднае сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі. Ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даваў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне? І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Ярузалем, і знайшлі сабраных 11, і тых, хто быў з імі, якія сказалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго у ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Умилованы ў Христе Пану, браты і сёстры, перажываем октаву Великадня. Жывём гэтай радасцю, якая абвяшчаецца па ўсім хрысціянскім свеце, што Пан сапраўды ўваскрос. Біліся да быцця дзяцей Божых. Гэта радасць, гэтая надзея, якою мы жывём, яна трывае ўжо вякі. Абвяшчаецца з пакалення ў пакаленне. І Пан Езус сваёю смерцю і сваім з мёртвых паўстаннем адкрыў нам брамы неба, паказаў шлях, па якому мы можам увайсці да гэтай хвалы. Кожны, хто вытрывае, хто будзе верны наказам Божым, хто паверыць у Езуса Хрыста з мёртвых паўсталага і будзе жыць гэтай верай, атрымае ўзнагароду жыцця вечнага. Але людская натура, гэты спадак пасля нашых продкаў Адама і Евы, яна не раз аддаляе нас. Мы на гэтым шляху да Бога яшчэ павінны перажыць адзін адцінак нашага жыцця тут, на зямлі. Адцінак выпрабавання. І ў гэтым адцінку кожны з нас кіроўваюся на іншую, можа, крутую, выбаістую, поўную перашкодаў, але іду гэтым шляхам. І на гэтым шляху свайго жыцця, напэўна, хочам асягнуць нейкіх сваіх мэтаў. Мы марым пра розныя дасягненці, хочам набыць розныя, можа, патрэбныя рэчы, маёмасць, большую пасаду, танай праз нашага Айца Нябеснага радасцю. Калі ўсё свае надзеі стаўлю менавіта на гэтыя рэчы тут, на зямлі,
І тады гэта вельмі балюча. Павернемся яшчэ нашай мысляй у часы Езуса і апосталаў. Пан Езус ідзе па гэтай зямлі, чынячы дабро. Ён выбірае вучняў, апосталаў, якія ў будучыні павінны будуць несці добрую навіну усяму свету. Але падчас гэтай вандроўкі яны набіраюцца вопыту. Яны з'яўляюцца сведкамі цудаў, якіх даканаў Езус. Слухаюць яго незвычайную мову, якая мае моц. Яго гэтыя чыны, якіх ён выконваў. Ён прыгатоўвае сваіх выбраных вучняў да будучыні, да той мэты, да якой ён іх потым пашле. Езус казаў пра сябе: «Я хлеб жыцця, які зышоў з неба. Хлебам, які я вам дам, гэта маё цела на жыццё вечнае. Кожны, хто карміцца маім целам і п'е маю кроў, хоць бы і памёр, жыць будзе». Людзі слухалі яго і не разумелі. Казалі: «Трудная твая мова, хто цябе можа зразумець?» І адыходзілі. Езус тады запытаўся ў вучняў: «А вы таксама хочаце адысці?» Пётр, ад імя ўсіх сваіх сябраў, кажа: «Пане, да каго ж пойдзем? Ты маеш слова жыцця вечнага». Як быццам вызнаў веру ў Езуса Хрыста. Вызнаў веру, але не разумеў гэтага. На другім месцы Езус пытаецца: «За каго лічаць мяне іншыя людзі?» Ой, як жа ж лёгка расказаць пра тое, што думаюць іншыя. Расказаць нейкія домыслы, плёткі, нейкія весткі, бо гэта там чуць нешта, там пачуў нешта. Гэтае лёгка апавядаць. І не раз гэтае апавяданне, гэтая людская праўда бывае вельмі балючая. Хтосьці лічыць сябе за Яна Хрысціцеля, хтосьці за Іллю, альбо за аднаго з прарокаў. А тады Езус пытаецца: «А вы за каго мяне ўважаеце? Кім вы мяне лічыце?» А вось тут узяць адпавядальнасць за словы цяжка. І зноў Пётр першы адказвае: «Ты Месія, ты сын Бога жывога». І зноў вызнае веру. Можам удзіўляцца ягонай адвазе і вернасці. І потым Вялікі чацвер, вячэрнік. Уже Езус адкрыта кажа, што ён будзе цярпець, будзе здраджаны, пойдзе на смерць крыжовую, памрэ. Ён кажа: «Я іду туды, куды вы цяпер пайсці не можаце». Зноў Пётр: «Пане, чаму мы не можам пайсці за табою? Я пайду за табою, буду заўсёды побач, жыццё нават сваё аддам за цябе». «Жыццё аддасі за мяне, певень не запее, ты 3 разы адрачэся ад мяне». І так сталася. Вера. Лёгка верыць словамі, лёгка верыць, калі ўсё ўдаецца ў жыцці. Але калі прыходзіць выпрабаванне, цярпенне, смутак, ці гатовы тады я вызнаць таксама веру, адважна і упэўнена, як Марта пасля смерці свайго брата, якая з жалем найперш звяртаецца да Езуса: «Каб ты тут быў, мой брат бы не памёр». А Езус кажа: «Я з мёртвых паўстане жыццё. Кожны, хто ў мяне верыць, хоць бы памёр, жыць будзе. Чы верыш у гэта?»
Тады было выпрабаванне веры у Марты. І такое самае выпрабаванне веры і ў мяне, калі я стаю над труной свайго блізкага, з кім развітваюся. Чи верыш? І вось, умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння мы сутыкаемся ў Евангеліі з двома вучнямі Хрыстуса. Выбраных было 12, якія былі ў вечэрніку у Вялікі Чацвер. І ім адкрыў самога сябе праўду, кім ён ёсць. Устанавіў сакрамент Эўхарыстыі, калі благаславіў хлеб і віно, якія, кажа, гэта цела і кроў мая. Гэта чыніце ў памяць аба мне. Там даў адказнасць і адветственнасць за гэтую таямніцу. Але пасля смерці Хрыстуса, пасля Вялікай Пятніцы, яны былі спалоханыя. Так, яны спадзяваліся, словам і верылі, але гэта спадзяванне было на моц людскую. Яны марылі аб магутнасці гэтай зямной. Як і мы не расставім на кон, як кажуць, усё, каб атрымаць тут шчасце, моц, самавыстарчальнасць, сваю магутнасць тут на зямлі. Але Езус ніколі не абяцаў шчасця тут на зямлі. Ён абяцаў, што кожны, хто ў яго будзе верыць, хто вытрывае, атрымае ўзнагароду. Якую? Адказаў вельмі проста. Узнагарода будзе вялікая. Ані вока людское не бачыла, ані уха людское не чула, якую хвалу мы атрымаем ад Бога Айца. Але Вялікая Пятніца. Яны ведалі, што Хрыстус памёр. Які сённяшні Евангелі двое вучняў ідуць, спрачаюцца між сабой, успамінаюць. Аб чым гэта вы разважаеце? І тады яны кажуць здзіўлёныя, няўжо ты не ведаеш? Ты хіба адзін і не ведаеш пра тое, што адбывалася ў гэтых днях? Што Езус з Назарэту, які быў прарокам магутным і ў чынках і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. А мы спадзяваліся. Як жа знаёмая, напэўна, нам гэтая фраза і гэтыя надзеі, якія зруйнаваліся, разрушыліся ў адну хвіліну. Калі нашыя мары і надзеі не спаўняюцца, калі то, што запланаваў, зруйнавалася, развалілася як картачны домік, калі той, у кім пакладаў надзею, здрадзіў мяне, калі ўсё пайшло намарна, і тады роспач, адзінота. Тады ўсё, на што я спадзяваўся, сталася прахам. І яны таксама марылі аб другім шчасці. Марылі аб становішчах, аб уладзе, што будзе палітычны супакой у Ізраілю, але не духоўны. Аб чымсь іншым апавядаў, абяцаў Езус Хрыстус. І тады Езус кажа: «О неразумныя!» і пачаў тлумачыць усё, што было ад Майсея праз прарокаў да гэтага моманту. Заклікалі разам, запрапанавалі быць разам на вячэры, каб разам застаўся. Гэта незнаёмы мужчына. Яны не распазналі Езуса. І калі ўзяў хлеб, разламаў, паблагаславіў і падаў ім, вось толькі цяпер адчыніліся ім вочы. Тады пазналі
што гэта Езус. Тады ўспомнілі, напэўна, тое, аб чым апавядалі выбраныя апосталы, што было ў Вялікі чацверг у вячэрніку, бо толькі яны былі 12 там. Яны былі сведкамі, як Христус благаславіў гэты хлеб і даў ім наказ, абы ішлі і гэта чынілі пра яго, ў памяць пра яго, каб дзялілі з іншымі гэты хлеб жыцця цела Хрыста. Яны ўспомнілі, напэўна, гэтае апавяданне і пазналі, што гэта Христус. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння у першым чытанні мы чулі словы, якія не толькі далі надзею, але абудзілі новае жыццё ў хворым чалавеку. Пётр і Ян спаткалі храмога ад нараджэння. Ён спадзяваўся толькі на людскую дапамогу, на людскую міласэрнасць, міластыню. А Пётр і Ян у імя Езуса Хрыста кажа: не маем срэбра ані золата, але што маю, то табе дам. Гэта не ён даў, гэта Езус даў. Кажу табе, устань. І сёння Jesús Христос праз вякі, праз стагоддзі звяртаецца да кожнага з нас. Я не абяцаю вам маёмасці, я не абяцаю табе шчасця ў нашым зразуменні людскім тут на зямлі. Не абяцаю становішчаў, не абяцаю поўнага здароўя, але што маю, то табе даю. Даю абяцанне жыцця вечнага. Калі вытрываеш, калі будзеш ісці ў сляды мае, калі выбереш мой шлях, маю дарогу, як адказаў пасля свайго з мёртвых паўстання Тамашу, які быў неўпэўнены: пане, не ведаем, куды ты ідзеш, адкуль мы ведаем дарогу. Я дарога, праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца, як толькі праз мяне. І вось на гэтым шляху ягонай, Езусавай дарогі, ён мяне ўмацоўвае сваім хлебам жыцця, целам на жыццё вечнае. Што маю, я вам даю. І сёння за хвіліну тут на алтары ён ахвяруе самога сябе: дасць мне гэты хлеб жыцця. Чы прагну я яго? Чы хачу умацаваць сваё сэрца гэтым хлебам жыцця, найсвяцейшым целам Хрыста, гэтай гарантіяй, абяцаннем моцы Божай, ласкі і падтрымкі у маім шляху пілігрымім да дому найшчага Айца ў небе. Амен. Праз Езуса Хрыста, які дазваляе нам падчас кожнай святой імшы распазнаць сябе ў ламанні хлеба, узнясём супольныя малітвы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб не было ў ім падзелаў і непаразуменняў паміж вернікамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў нашай дзяржавы, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці, добра для народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб парафіі, якія не маюць яшчэ сваёй святыні, як мага хутчэй змаглі яе пабудаваць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якім здаецца, што Бог іх пакінуў, каб распазналі яго прысутнасць у сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, каб праз захаванне вернасці Богу яны сталі школай хрысціянскай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Помолімся супольна за памерлую Ядвігу Талалаеву 13-ю гадавіну смерці, аб жыццё вечнае для яе валадарства нябесным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Помолімся ў інтэнцыі святой імшы за памерлага Віктара Яхімовіча ў 3-ю гадавіну смерці, за ўсіх памерлых сям'і Алієровіч і Яхімовіч, каб амытыя крывёю Хрыстапана з радасцю ўвайшлі да хвалы неба. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ўмелі распазнаць у нашым штодзённым жыцці Хрыста, якога прымаем у святой камуніі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, учыні, каб мы заўсёды памяталі пра Тваю прысутнасць у кожную хвіліну нашага жыцця, праз Хрыста Пана нашага. Ён жыве, наш Пан па верце, хоць прайшоў праз браму смерці, збаўцу вывела з гробніцы, Божа сіла, алелюя. Збаўцу вывела з гробніцы, Божа сіла, алелюя. Откупіў Христос Адама і ўвесь род людскі таксама. Адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, алелюя. Адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, алелюя. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Ласкавый Ойча, прими ахвяру нашего откупления и одари здоровьем нашей души и телы, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вершинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келих збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові з біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрешэнне, пра Віктара і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Amen. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, Які ми відпускаємо вінаватым нашим, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою ў дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. З Духом Твоїм. Перадайце ближняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Сльози з твару витирайте, проганяйте серця у грех. Пісні радосно співайте,
Помолимся. Просим Тебе, Боже, нехай уделу пасхальной таямницы Твоего Сына очистит нас от минулых провинов и переменить у новое створение, праз Христа Пана нашего. Примите Божие благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Аллилуйя, аллилуйя. Dziękuję Panu Bogu. Alleluja, alleluja. Wesel się królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, z martwych wstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Z martwych wstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.